Ад каго і ад чаго хаваецца Лукашенка, што адбываецца на беларускай атамнай электрастанцыі, а таксама якія навіны з'явіліся пра пенсіі і валютныя пераводы ў беларускіх банках. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенка па-ранейшаму трымае дыстанцыю ад сітуацыі, якая склалася вакол узбекскіх працоўных мігрантаў. Ён нічога пра гэта не кажа, і нават падчас паездкі ў Віцебск гэтую тэму проста праігнараваў. І гэта пры тым, што менавіта ў Віцебскую вобласць прывезлі першую партыю узбекскіх работнікаў. Пасля Лукашенка заслухаў справаздачы некаторых сваіх чыноўнікаў, і там таксама гаварылася пра ўсё на свеце, ад Жнева і да супрацы з Афрыкай, але пра узбекаў не было абсалютна нічога. Таму, пакуль Лукашенка маўчыць, інфармацыйны пажар працягваюць тушыць яго топ-чыноўнікі. Да гэтых замежных работнікаў ужо ездзіла Наталья Качанова, а цяпер прыехаў спікер палаты прадстаўнікоў і былы генерал КДБ Ігор Сергіенка. Ён наведаў Глыбоцкі раён, сустрэўся там з узбекамі, а пасля таксама паведаміў, што ўсе яны задаволеныя і праблем ніякіх няма. Адметна, што асобна Сергіенка падкрэсліў два моманты, і гэтыя месаджы ўжо былі накіраваныя падобна як узбекскім уладам, так і простым беларусам. Бо спачатку чыноўнік падкрэсліў, што беларускі бок выканаў усё, што абяцаў працоўным мігрантам, а пасля Сергіенка вырашыў супакоіць мясцовых беларусаў і дадаў, што ўсе прыехаўшыя абавязаны выконваць беларускае заканадаўства. Чыноўнік таксама паабяцаў, што ў далейшым Беларусь разлічвае прымаць і новыя арганізацыі групы работнікаў з Узбекістана. Ну а пасля на гэтую ж тэму загаварыў кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дмітрый Круты, які заявіў, што прыезд у Беларусь работнікаў з Узбекістана не з'яўляецца бескантрольнай міграцыяй, а звязаны з рэалізацыяй сумесных інвестыцыйных праектаў. Паводле чыноўніка, Узбекістан зацікаўлены ў рэалізацыі ў нашай краіне праектаў у сферы аграпрамысловага комплексу, перапрацоўкі прадукцыі і іншых галін. Для рэалізацыі гэтых праектаў і могуць быць залучаныя работнікі з Узбекістана. Цікава таксама, што прызнаваць нейкія свае касякі ў папярэднім скандале беларускія чыноўнікі не хочуць і робяць выгляд, што нічога не адбылося. Той жа Дмітрый Круты запэўнівае, што тэма прыезду работнікаў з Узбекістана была, маўляў, раздзьмутая варожай беларускай апазіцыяй. Праўда, відэа з абурэннямі нізкай зарплатай запісывалі не Латушка з Ціханаўскай, а самі узбекскія рабочыя. Памерла вядомая беларуская пісьменніца Святлана Курс. Ёй было ўсяго 54 гады. Апошні год спадарыня Святлана змагалася з цяжкім анкалагічным захворваннем, але, на жаль, прайграла гэтую барацьбу. Яна пісала пад псеўданімам Ева Віжнавец і была адной з самых яскравых і самабытных постацяў у сучаснай беларускай літаратуры. Яе творчасць адрознівалася непаўторным стылем, які спалучаў сакавітую жывую беларускую гаворку, элементы магічнага рэалізму і глыбокі, часам бязлітасны псіхалагізм. Яе самы вядомы раман пад назвай «Пашто ідзеш воўча» выйшаў у 2020 годзе і стаў сапраўдным бестселерам. Беларускія ўлады агучылі памер сярэдніх пенсій. Так што вы цяпер можаце параўнаць са сваімі выплатамі ці выплатамі вашых сваякоў. Дык вось, аказалася, што 26% ад усяго насельніцтва сучаснай Беларусі складаюць пенсіянеры. Пры гэтым кожны пяты пенсіянер працягвае працаваць. Сярэдні ж памер пенсіі па ўзросце па афіцыйных даных складае 1057 рублёў, альбо прыкладна $370. Апошнім часам усё больш беларускіх банкаў уводзяць камісію на аперацыі замежнымі грашыма. Прычым нярэдка атрымліваюцца вельмі адчувальныя сумы. Так, напрыклад, з 13 ліпеня БСБ банк абнавіў камісію за пераводы даляраў за межы банка. І цяпер збор складае 0,7 ад сумы аперацыі. Але пры гэтым пазначаная і мінімальная камісія, якая складае $125. У сваю чаргу максімальная камісія не павінна перавышаць $300. Пазней падобныя правілы ўвёў і Неабанк Азія. Там таксама усталявалі камісію на пераводы даляраў на рахункі ў іншых банках. Мінімальны збор там складае $60, а максімальны $400.
Тым часам украінцы працягваюць нагадваць пра саўдзел Лукашэнкі ў нападзе на іх краіну. Цяпер упаўнаважаны прэзідэнта ўкраіны па пытаннях санкцыйнай палітыкі Уладзіслаў Уласюк звярнуў увагу на дапамогу беларускіх прадпрыемстваў у вытворчасці ракет, якія бесперапынна б'юць па украінскіх гарадах. З яго слоў, у даследаванай спецыялістамі ракеце «Арэшнік» усе ідэнтыфікаваныя дэталі былі зробленыя выключна расійскімі і беларускімі заводамі. Прычым асобна падкрэсліваецца, што прадукцыя беларускіх заводаў «Інтэграл» і «Транзістар» рэгулярна сустракаецца ў сучасных расійскіх ракетах. І на гэтым усім рэжым Лукашэнкі зарабляе вельмі добрыя грошы. Раней беларускі расследавальніцкі цэнтр звяртаў увагу, што пасля ўвядзення захадам санкцый менавіта Лукашенка падставіў плячо расійскаму ваенпраму. Паводле мытных звестак сакавіка 22 года да чэрвеня 24 «Інтэграл» паставіў у Расійскую Федэрацыю больш за 6 мільёнаў мікрасхем на суму больш за 130 мільёнаў даляраў. Для параўнання, агульны аб'ём паставак беларускіх мікрасхем у Расію за гэты час склаў крыху больш за 165 мільёнаў даляраў, а гэта значыць, «Інтэграл» забяспечыў 80% ад іх. Праўда, тут адзначым, што пакуль ультыматумаў, звязаных з гэтымі пастаўкамі, Лукашэнку не выстаўлялі, але ж намёк зразумелы. Пра ўсю страшную дапамогу беларускіх уладаў украінцы вельмі добра ведаюць. Стаў вядомы прысуд па загадкавай справе. Падпалкоўніку Антону Чарамных, якога абвінавачвалі ў здрадзе дзяржаве і распальванні варожасці, прысудзілі 14 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Чарамных былы намеснік камандзіра 310-й групы артылерыі па ідэалагічнай рабоце 120-й асобнай гвардзейскай механізаванай брыгады. Яго ўтрымліваюць пад вартай ужо 3,5 гады, але ўсе дэталі справы трымаюць у сакрэце. Няма ні паведамленняў ад следчых ці прокуратуры, а не прапагандысцкіх сюжэтаў БТ ці АНТ. Нават суд па справе Чарамных праходзіў у закрытым рэжыме. Але за што канкрэтна быў затрыманы вайсковец і якія яго дзеянні лукашэнкаўцы палічылі здрадай дзяржаве, ніхто не ведае. Але гэта не адзіная падобная таямнічая справа. За замах на здраду дзяржаве асудзілі і выхавацеля вучылішча алімпійскага рэзерву з Мазыра. Александр Яжэўскі доўгі час працаваў у адукацыі і камерцыі, але цяпер мужчыну кінулі за краты паводле цяжкага крымінальнага артыкула. Дакладныя абставіны яго справы, як і ў выпадку Чарамных, застаюцца невядомымі, але Александру пагражала ад 7 і да 15 гадоў. Яго прысуд таксама трымаецца ў сакрэце, але вядома, што суд адбыўся, і цяпер 58-гадовы Мазурчук адбывае пакаранне ў калоніі. Стала вядома, што на Астравецкую атамную электрастанцыю проста цяпер шукаюць больш за 150 работнікаў, але адначасова на АЭС ідуць пастаянныя пошукі нелаяльных да ўлады, палітычныя чысткі ды звальненні. Агулам на станцыі цяпер адкрытыя 167 вакансій. Заробкі па беларускіх мерках прапануюць вельмі добрыя. Напрыклад, намесніку галоўнага інжынера па электратэхнічным забеспячэнні абяцаюць ад 8 і да 10 тысяч беларускіх рублёў. Начальнік змены аператыўна-вытворчай службы можа зарабіць да 6,5 тысяч, а лабарант ад 2 і да 2800. Прычым амаль усім прапануюць дапамогу жыллём і абяцаюць даць кватэру ці пакой у інтэрнаце. Але ж пры гэтым работнікаў правярае як унутраная служба бяспекі, так і сілавікі. Як расказваюць крыніцы партала «Зеркала», падчас такіх праверак глядзяць мабільныя тэлефоны работнікаў. Паводле журналістаў, такім чынам пасля адной з праверак з атамнай электрастанцыі звольнілі начальніка вытворчай лабараторыі па дэфектаскапіі і тэхнічным кантролі Уладзіміра Вашчылу. Яму згадалі адмову ў 2020 годзе накіроўваць сваіх падначаленых на мітынг у падтрымку Лукашэнкі, а таксама ухіленне ад прымусовай падпіскі на дзяржаўныя газеты. Пасля ж пачаўся нейкі спектакль. За нейкую актыўнасць у сацыяльных сетках Вашчылу пасадзілі на 7 сутак, а затым звольнілі яго па артыкуле за прагулы, якімі наймальнік палічыў дні, праведзеныя ў ізалятары. Пры гэтым крыніцы партала «Зеркала» адзначаюць, што звольнены начальнік быў адным з ключавых спецыялістаў на сваім кірунку. Акрамя таго, менавіта Уладзімір Вашчыла быў адным з тых, хто ў свой час настаяў на паўторным аглядзе корпуса рэактара на заводзе вытворцы пасля інцыдэнту пры разгрузцы. Нагадаем,
Нагадаем, што тады корпус рэактара зваліўся з вышыні некалькіх метраў. Агулам жа праверкі на лаяльнасць на атамнай электрастанцыі былі і раней, але для іх патрабавалася нагода. Цяпер жа яны сталі больш сістэмнымі, прычым тут ёсць свае асаблівасці. Паколькі на беларускай атамнай электрастанцыі забароненыя смартфоны, то супрацоўнікаў адпраўляюць у КДБ, куды трэба прыйсці са смартфонам і разблакаваць яго для праверкі. Ды і ўвогуле, унутраная служба бяспекі атамнай электрастанцыі працуе ў цесным кантакце з камітэтам. Да прыкладу, цяперашні намеснік генеральнага дырэктара па рэжыме і кадрах БелАЭС Уладзімір Грэцкі гэта якраз выхадзец з астравецкага аддзела КДБ. Акрамя таго, пры прыёме на працу падаўжэнні кантракту альбо павышэнні на пасадзе, усе супрацоўнікі ад кіраўнікоў і да рабочых абавязаны праходзіць праверку на паліграфе. Таксама пасля звальнення Вашчылы ўнутры прадпрыемства разаслалі папераджальныя лісты аб неабходнасці пачысціць акаунты ў сацыяльных сетках. І ў гэтых паведамленнях амаль наўпрост гаворыцца, што той, хто не даглядзеў, у выніку можа мець сур'ёзныя праблемы. 20 ліпеня адбылася гадавіна адразу дзвюх важных падзей сучаснай беларускай гісторыі, прычым абедзве вельмі і вельмі сумныя. Сёння споўнілася роўна 32 гады, як Лукашенка з'яўляецца кіраўніком Беларусі. 20 ліпеня 1994 года прайшла яго першая інаўгурацыя. І гэта беспрэцэдэнтны па працягласці тэрмін, бо цяпер у свеце ёсць усяго толькі 7 кіраўнікоў, якія бесперапынна кіруюць даўжэй. Але, як заўважыў партал «Зеркала», Лукашенко працягвае перапісваць і беларускія рэкорды, бо калі ўзяць абсалютна ўсіх кіраўнікоў Беларусі, у тым ліку і старажытных князёў, то атрымліваецца, што Лукашенко ўжо ўваходзіць у топ-10, прычым знаходзіцца далёка не на апошнім месцы. Даўжэй за ўсіх 57 гадоў кіраваў Усяслаў Чарадзей. Па 45 гадоў кіравалі Казімір IV Ягелончык і Жыгімонт Ваза. 42 гады на троне сядзеў Жыгімонт Стары і 41 год Брачыслаў Ізяславіч. Далей ідзе Вітаўт, які кіраваў 38 гадоў, ну а наступны якраз Лукашенка. Атрымліваецца, што ён заняў 7е месца гэтага своеасаблівага рэйтынгу. Прычым Лукашенка, які ўтрымлівае ўладу 32 гады, кіруе ўжо столькі ж, колькі і вялікі князь літоўскі Альгерд. Ёсць і яшчэ адзін сумны прыкол. З нагоды той самай першай інаўгурацыі шмат якія дзяржаўныя медыя паказалі гістарычныя кадры прысягі Лукашэнкі ў 94-м. Але ж усе яны абрэзалі важную дэталь – вялікі бел-чырвона-белы сцяг, каля якога пачыналася лукашэнкаўскае прэзідэнцтва. Ну а 10 гадоў таму 20 ліпеня 2016 года ў цэнтры Кіева быў забіты вядомы журналіст Павел Шарамет. Пасля трагедыі актыўна хадзілі чуткі, што гэта было справай ці то спецслужбаў Лукашэнкі, ці то расійскага ФСБ. Але пазней былі затрыманыя падазраваныя, і ўсе яны былі украінцамі. Тады арыштавалі медыка і валанцёрку Юлію Кузьменка, музыканта Андрэя Антоненка і ваенную медсястру Яну Дугар. Сваёй віны яны не прызнавалі. Але ў выніку ўсё скончылася нічым, і вінаватых так і не пакаралі. Заказчыкаў забойства Шарамета следства не назвала, а таксама былі пытанні да матываў падазраваных. Справа дайшла до суда, але там усё заглухла. Працэс прыпынялі, мянялі прысяжных, а ўсім траім фігурантам змянілі меру стрымання і адпусцілі іх з-пад варты. Цяпер двое з падазраваных служаць у войску. Судовы працэс стаіць на паўзе, а імёны арганізатараў і заказчыкаў так і не прагучалі. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.